Василь Филипенко. Пашка и арифметика. Ви чулі? Пашку звольнілі. Толькі чуваць было ўсе гэтыя дні ў яго вёсачцы і ў суседняй, у якой вся та гісторыя і адбылася. І казалі ўсё больш тыя, з-за каго Пашка і пайшоў, як ён сам гаварыў, на бескарысна неабходную справу ўсёй яго тагачаснай падпаленай душы і жыцця. Трэба сказаць, што і навіна была сама што ні на ёсць гарачая, і ўсё тое, што адбылося, звязана з полымем ад пажару начнога. Ды што там пажару? Пашка, каб зацвердзіць сябе ў непазбежнасці і правільнасці таго, што адбывалася ў ноч тую самую яскравую, сказаў, як прысуд выканаўшы: «А гары яно ўсё полымем сінім», плюнуў, кінуў пажарны рукаў і сышоў. А на раніцу яго звольнілі. І кіпеў, і паліваўся ад гневу і неразумення яго начальнік. Усё з пытаннямі ў душу піхнуцца спрабаваў, і ў аддзеле кадраў па-дурному глядзелі на Пашку, і па артыкулу нейкаму звольнілі. Ён нават не глядзеў, што яны там намурзекалі. Але Пашка маўчаў, усё вытрымаў, не пашкадуе ні аб чым. Іншы на яго месцы, можа, запіў бы, як гэта часта бывала з іншымі, або рукі сабе заламліваў бы ад горычы такой, але ён не піў. Быў спакойны, бо ведаў, чым гэта ўсё скончыцца, ведаў, што толку з гэтага не будзе ніколечкі, ды толькі дзеля сумлення і крыку душэўнага пайшоў на гэта без шкадавання. Співаліся вёскі. Сябры яго співаліся тыя, якія так і засталіся век свой векаваць у бацькоўскіх хатах, і век быў у кожнага розны. Маладыя, прыгожыя, дубы, можна сказаць, якім жыць ды жыць, радавацца самім і дзяцей радаваць, людзям іншым і зямлі сваю радасць прыносіць з карысцю, жыццём дыхаць, Богом дадзенай для радасці. Дыхалі, вядома, але не жыццём, перагарам невынішчальным, і прапітым стала ўсё, сумленне і гонар, і годнасць чалавечая, і ўсё добра, чым узнагародзіў Гасподзь Бог, і на што спадзяваліся іхнія бацькі. Яны паміралі ў росквіце гадоў і сіл, і бацькі іх хавалі, пасівеўшы раней часу ад перажыванняў і пакут за дзяцей сваіх. Хваляваліся многія за спіўшыхся землякоў і сяброў сваіх шматлікіх, перажывалі все, акрамя тых, якія зваліліся ў п'яную бездань, мужчын і страшней страшна жанчын многіх, калі такімі можна іх ужо называць. Не можа зразумець Пашка, як можна з-за праклятага пойла, як ён называў алкаголь, ацурацца дзяцей, унукаў, роду свайго прыгожага, поўнасцю забыцца, што такое агароды куры, як вырошчваецца агуркі з памідорамі, як жыць у вёсачцы без бульбы сваёй. Усё закінулі, не садзіцца і не ведаецца. Прапіваць усё, ад цвіка да ўздыху апошняя, да пенсій бацькоўскіх, якія заробленыя тымі бацькамі працаю рабскай. Шмат чаго мог бы нам распавесці пра гэта Пашка, суткамі расказваў бы, паказваў пайменна і па прозвішчах. Толькі не такі Пашка. Зубы з душой сціснуў і маўчыць, боль пераварвае. І трываў пакутліва доўга, і выйсця не ведаў, але не ім і не аўтарам прыдумана, што ў свеце выпадковасцей, шаноўны чытач, не бывае. І быў той выпадак, які, можа быць, і перапоўніў чашу ці бочку цярпення нашага героя. І быў той на здзіўленне прыгожы летні вечар, калі да яго, калі ён сядзеў на лаўцы каля дома пад шатамі раскошнай ліпы, прыйшоў пасядзець яго сусед. Узрадваўся Пашка, узрадваўся болей таму, што сусед быў зусім цвярозы, што не вадзілася за ім ужо шмат гадоў. І размаўляць сталі неяк па-чалавечы спакойна і добра, і гутарка лілася, і смех разносіўся, і душы радаваліся ад сустрэчы і прастаты размоў. Успамінаць сталі мінулае добра, чыстае, бацькоў яго ўспомнілі, з якімі жыў сусед да дня іх апошняя. Жыў не тужыў, як той казаў, сам застаўся, але да пенсіі сяк так дацягнуў, сам здзіўляўся гэтаму нават. Уздыхнулася лягчэй, калі пенсію сталі прыносіць. Жыць захацелася зноў.
Пашка радувався за сусіда, добрих слов наговорив, не шкодуючи, за всі годи п'яний його наговорив. Хай сусід їм і дихав, слово вдячності щиро сказав. І тобі, Пашка, дякую. За що дякую, сябра, радуюся за тебе, щиро радуюся. Можеш, значить, світ білий убачить, і Божий, тому й добро мені, і тобі добро, сусід. І ведаєш що, давай приходь до мене частей, буду радий вельми. І завтра приходь, лазню наладим, чай на травах наших полезких, де з медом духмяним. Приходь, коли ласка, чекать буду. Щиро й горячо казав Пашка. Глядів сусід на Пашку, усміхався, все однекливався да усміхався, а потім поглядів тому в очі, опустив погляд свій потухлий в землю і сказав так само щиро. Напевно, не прийду, Пашка. Ну як же так, сусід, ну чому ж, я ж від душі. Закурив сусід, затягнувся до кашлю глибоко, отплювався. Задумався, удихнув глибоко знов диму і видихнув нехутко, з протяжкою. А пенсію завтра принесуть, пазики розносить треба. Мало розносить, так ще довідаться, Пашка, довідаться треба, кольки віддати тих пазиків. Коли позичав. Тут сусід Пашки ніяк рішуче поглядів у небо, поглядів на недокурок, затягнувся глибоко так, що дим повалив з рота і носа, і почав розказувати про все його кохання з арифметикою і жизнь його невідомою. Ведаєш, Пашка, тут здивить тебе нема чим, да й розповісти про это можеш больше за мене, хоть і старий я. Больше тому, що не п'єш, а значить пам'ятаєш і бачиш больше за мене, і таких, як я. Тут арифметика просто, як дважды два, але ось про іншу арифметику ти не здогадуєшся, напевно, і я нікому не казав, тому що соромно було, як цвірози бував. Соромно і болюче за життя нашинське, пропите, 1000 разів у довг закладено і в шиток той чорний занесено, як присуд кончатковий. І тут успливає ще така закадика, Пашка, про яку виговоритися хочу, тому що сил нема воювати і спрочатися з тою арифметикою. Ведаю, що і двох слов супроть сказати не змогу і про это. Хоч і переконаний тим, про що тобі хочу розповісти. І так з дня у день, годами. Арифметика я називаю продавщицю нашу, яка у ларку працює у вёсці сусідській. Нашу краму як закрили на ремонт, так і закопали не ремонтуючи, сам ведаєш. Тому і доводиться бігати до сусідів, що в 1 кілометрі від нас. Своє лічився. Покуль пенсія єсть, то й ходиш спокійно. Решту, як той казав, здачу не лічачи і в кишеню не зазираючи. Як пішов, так пару бутилек черніла й береш, ди тузика якого на закусь. Нормальок, значиться. Але приходить час, коли раптом раніцей у кишені не можеш і дробязі на цигарети відшукати. І ти, підтиснувши хвост, ідеш у той же ларок і просиш, каб яна, арифметика тая, внесла тебе в чорний той шиток, на веру, так би мовить. А та і рада гэтаму. Вина отвалить, скольки попрешь, помидора гнилого з огурками вялыми в нагрузку, каб загрызці чим, да і поснедать одразу ж. І пише братуха, вона тебе там чорт ведає, що виходить. І напише не один раз, відомо. Ходиш же кожний день, тиждень ці два, як мазь ляже, і як душа затребує подогреву проклятого. Ну і вона собі там пише, і ти, відомо, в розумі собі фіксируєш, каб пенсії хапело розлічитися. І спрацовуєш шлагбаум ще ніякий, не опускається, а ніби падає серед ночі і дня, коли цвірози буваєш. Хопить, мовляв, чоловіче добрий, лавочка зачинена, кредит не дозволяє. І ось приносить поштарка пенсію, і беру я ті грошики, і несу прямо в той ларок, де тебе з усмішки сострока цариця арифметики, брат ти мой. Сам же ведаєш, що винен стільки і стільки, наприклад, ну вивалюєш на прилавок йою весь той довг до копеечки, дякуючи за любов до нас п'ющих. Дякую мільйони раз скажеш вирятувальниці нашій. Усміхається на тебе, слухає і тільки костями тарабанить на всю ту лавку. Ну, в сенсі костками на щотах своїх, якими ще з часов цара Гороха користувалися.
Подлічваў сшытку пазыку твою, каб выкрэсліць на тыдзень другі. Тая клацае тымі гузікамі на шчотах, а я зубамі клацаю, бо жэрці хочацца, вачыма па прылаўках шастаю, скілек на пельмені перебегаю, каб это все дома поесці, зладзіць, так бы мовіць, душы са страўнікам, свята давно забытае. Адклацала яна, значыць, бярэ, лічыць грошы, потым глядзіць на мяне здзіўлена і ўсклікае, і так кожны месяц, і слова ў слова амаль. Глядзіце вы на яго тут тутачкі, прыйшоў фон барон, капейкі выклаў, а яшчэ ж столькі не хочаш? І суму называе. Ну, тут вядомы апетыт праходзіць, і ў толку взять не можаш, адкуль яна бярэ ўсё гэта. Думаеш, а ўспомніць не можаш, але і спрачацца не будзеш, таму што іншы раз не атрымаеш і не падыходзь, катастрофа будзе. І аддаеш усё да капейкі, напэўна, дадому толькі ідзеш з прыкрасцю і з бульканнем у пустым жываце паўлітрам таго віна. На больш бывае і не хапае з пенсіі. Я ўжо не кажу, што яна дзяржаўную краму са сваёй асабістай пераблытала, на грабе тамачкі сабе віна, адтарабаніць да сябе дадому, і калі ласка, браты, бухарыкі, хоць днём, хоць уначы, хоць вядро, хоць палову літра, купляй не хачу, толькі ж еці яго па падвойным тарыфе. І ідуць, і бяруць, і ногі цалуюць. Бывала, леціш, спатыкаешся, абы не спазніцца, паспець да закрыцця, падбягаеш, а тая ўжо дзверы зачыніла, хоць замкі яшчэ і не думала чапляць. Просіш і моліш яе адпусціць тавару вядомага, прыніжаешся да адурення, злітваецца над табой арыфметыка. Я ёй і даў мінушку гэтую за асаблівую здольнасць аблічваць нас, дурню. Дастане з сумкі сколькі скажаш, але ж еці яго, Пашка, па падвойным тарыфе. А як ты хацеў? Гэта ўжо за парогам лаўкі гэтай дзіўнай, ларкаў всемагутна. І разумееш, Пашка, увесь сорам і дурасць несусветную, і згаджаешся, і апускаешся, хоць куды ўжо далей і ніжэй. Гэта ж не дзень, і не два, і не раз, і не два, гадамі. І не я адзін. Сам жа ведаеш тую колькасць незлічоную кліентаў спадарні арыфметыкі. Ідуць і днём, і ноччу, і радыя ўсе, дзяржава і прадаўшчыца, туды капейка і сюды капейка. Выходзіць, што ўсім выгадна, каб людзі співаліся, і чым больш сап'юцца, тым больш выгадна ім. П'яным не патрэбна эканоміка з палітыкай, гары яно. Гэта ж як выходзіць, Пашка, ты прачынаешся раніцай і думаеш, як бы дзе капейку зарабіць, каб нешта прыкупіць патрэбна, гармонь, скажам, або піяніну тую з машынаю. І гэта правільна. Каб жыць годна, бацькам і дзеткам, трэба быць цвярозаму. Цвяроза ён і пра палітыку падумае, і пра тых, хто руліць з намі ў кабінетах, і калі чаго добра, то і запатрабаваць могуць справаздачу нейкую. Таксама выходзіць, все будзе правільна. А пасля таго ўсяго дзяржава іх паважаць будзе. Калі не паважаць, дык пабойвацца пачне. Уласці гэта не патрэбна, таму і пойла ракою, да смерці самай, бо калі прачнецца п'яны чалавек, або правільна сказаць цень яго, то акрамя пахмелля яму нішто не трэба, ні верхаводы, ну тыя, што ў верхах акапаліся, ні чынадралы з піянінамі. Уздыхнуў сусед, замоўк, закурыў, закінуў на газ за нагу, паглядзеў на рваны тапак, перавёў погляд на Пашку. Вось табе і лазня, вось табе, Пашка, і мёд. А праз пару сутак здарыўся пажар, і на змене быў Пашка, і гарэў той самы ларок. Званок у пажарную частку зазвінеў бліжэй да сярэдзіны ночы, пажарка даімчалася хутка, але там гарэла яшчэ хутчэй. Людзей сабралася, як на кіно індыйскае калісьці ў нашым клубе. І ўсе раяць і спрачаюцца, як лепш. Цікава людзям, і каманда пажарных працавала зладжана, Пашка ведаў сваю працу на ўсе працэнты магчымыя. Ён гэтых пажараў тушыў-ператушыў. Тут, калі паглядзець, яшчэ быў шанец нешта выратаваць. Вядома ж быў, рукаў разматалі, пазіцыю зручную заняў Пашка, тушы спакойна, выконвай свой абавязак. Можа, так і было б, але ў справу ўмяшалася тая, пра якую апавядаў яму сусед. Прадаўшчыца кідалася вакол ларка, хапала за грудзі пажарнікаў, патрабуючы неадкладна і да граміначкі ўсё выратаваць ад пажару. І ўсё аб сшытку нейкім нагадвала, які пад вясамі пад самымі. І абавязкова Пашка ведаў, пра які менавіта сшытак арыфметыка
Тая выла. Паглядзеў на яе безумоўную Пашка, паглядзеў на людзей, натхнённых імпэтам такім і выставаю, і нічога нікому не сказаўшы, кінуў пажарны рукаў, зняў рукавіцы, выцер ім мокры лоб і пайшоў. Ад ларка нічога не засталося. А праз пару дзён раніцай у яшчэ больш далёкай вёсцы, у чаканні адкрыцця крамы, у чаканні апахмела стаялі Пашкавы землякі і суседы яго, і пакуль што неахвотна гаварылі паміж сабой. Вы чулі? А Пашку ж звольнілі. 2021